Суб'ектнасць Беларусі пад вялікім пытаннем. Святлана Ціханаўская захавала сваю ролю як дэмакратычнай лідаркі Беларусі. Можа, галоўнай падзеяй міжнароднай гэтага тыдня быў вялікі абмен зняволенымі, скажам так, паміж ЗША і шырэй паміж Захадам з аднаго боку і Расіяй і Беларусю з другога боку. Калі б гэта быў проста абмен шпіёнамі, які здараецца рэгулярна, у міжнароднай палітыцы не было б такога рэзанансу, але адначасова са шпіёнамі з расійскіх турмаў былі вызвалены некалькі палітзняволеных. І вось гэтая сітуацыя вызвала вельмі бурлівую рэакцыю ў беларускай дэмакратычнай супольнасці. Маўляў, чаму расійскіх зняволеных вось некалькі чалавек вызвалілі, а пра беларускіх нават не ўзгадалі. Спраўды пытанне слушнае, бо Беларусь удзельнічала ў гэтым абмене. З беларускай з-за кратаў з Беларусі быў вызвалены нямецкі грамадзянін Рыко Крыгер. І таму як бы можна гаварыць, што Беларусь удзельнічала ў гэтым працэсе. Пра што сведчыць вось тое, што расійскіх палітзняволеных вызвалілі, беларускіх не. Першае, гэта сведчыць пра тое, што Беларусь, яе праблемы, у тым ліку праблемы палітзняволеных, не з'яўляецца сёння прыярытэтам міжнароднай палітыкі, міжнароднага парадку дня, прычым для заходніх краін. Другі момант. Суб'ектнасць Беларусі пад вялікім пытаннем. То бок пытанне вырашалі фактычна амерыканцы з расейцамі. І хаця Лукашенко спрабаваў неяк падштурхнуць Нямецчыну да нейкага торгу, але Нямецчына так і не захацела размаўляць з Лукашенкам, а ў выніку ўсе рашэнні прымаліся ў Маскве, у тым ліку і па таму нямецкаму грамадзяніну, які сидзеў за кратамі ў Беларусі. Ну, вось гэта сведчыць пра тое, што суб'ектнасць Беларусі, суб'ектнасць беларускага рэжыму, суб'ектнасць Лукашенка, як некага незалежнага палітыка, яна вельмі сумніўная і невялікая. На жаль, вось такая сёння сітуацыя, якую мы маем. Лукашенку ніхто не трэба, і нехта напісаў, але Пашкевіч, здаецца, так у Фейсбуку, што ці нават ён бы пагадзіўся памяняць, калі б гэта былі ягоныя сваякі і сын Коля. Ён настолькі, у яго такое адчуванне, што у яго няма суверэнітэту, страціў эканоміку, кантроль над ваеннай сферай, там аддаў замежную палітыку. Адзінае, дзе застаўся суверэнітэт Лукашэнкі, гэта над палітвязнямі і над рэпрэсіямі. І ён так баіцца губляць гэты суверэнітэт, ён за іх так трымаецца за сваю ўласнасць, што нават хворых і ў цяжкім стане не можа вызваліць, паказаўшы жэст. Праблема палітвязняў, праблема палітычных рэпрэсій, праблема унутранай палітыкі Беларусі – гэта тое, што Лукашенко захоўвае ў якасці суверэннай палітыкі, сваёй суверэннай палітыкі. То бок на гэтыя сферы Кремль не прэтэндуе, каб іх кантраляваць. І таму так, рэпрэсіі палітзняволеныя – гэта тое, што кантралюе толькі Лукашенко. Чаму Лукашенко не хоча абмяркоўваць гэтую тэму? Ну, яму не прапанавалі, мусіць, такую схему, якую ён палічыў бы важным, каб вызваляць палітзняволеных. То бок яму не прапанавалі такі тавар, за які Лукашенко гатоў бы заплаціць палітзняволенымі. Праблема ў тым, што Захад не можа прапанаваць таго, чаго хоча Лукашенко. Захад прапануе, патрабуе ад Лукашенка спыніць падтрымку Расіі ў вайне супраць Украіны, вызваліць палітзняволеных,
спыніць рэпрэсіі, правесці дэмакратычныя выбары, і толькі пасля гэтага Захад гатовы ісці на дыялог, на дээскалацыю, на размарожванне адносін і, значыць, на спыненне эканамічных санкцый. Лукашенко гэта выканаць не можа па зразумелых прычынах. А ў такім выпадку ён лічыць, што няма сэнсу выпускаць палізняволеных, бо гэта некі такі тавар для торгу, які можа прыгадзіцца для нейкіх далейшых сітуацый, калі ўзнікне некае вакно магчымасцей і можна будзе прапанаваць захаду некую схему для торга. Таму і на ўсе гуманітарныя заклікі з боку і праваабарончых арганізацый, і заходніх палітыкаў, і заходніх урадаў ён не адказвае. Хоць, бачыце, месяц таму пару дзясяткаў чалавек былі вызвалены, і сёння ёсць інфармацыя, што рыхтуецца яшчэ некія вызваленні, бо у калоніях людзей прымушаюць пісаць некія прашэнні о памілаванні на імя Лукашэнкі. Таму некія працэсы, некія маленькія сігналы ідуць, але пакуль гэтыя сігналы усур'ёз на захадзе не ўспрымаюць. Знанне гэтай сітуацыі, якая склалася ў Беларусі, дзеля чаго-небудзь, я б прызнаў легітымнасць у пэўным сэнсе таго, што адбываецца ў Беларусі. Я б абмяняў прысутнасць, напрыклад, еўрапейскіх паслоў у Беларусі, калі гэта дазваляе вызваляць палітычных вязняў у масавым парадку і рухаць сітуацыю ў Беларусі да больш спрыяльнай для дзейнасці грамадзянскай супольнасці. Праблема тым, што Лукашенко не збіраецца, не збіраўся і не будзе збірацца весці перамовы з дэмакратычнымі сіламі, з іх лідарамі, з беларускай апазіцыі. Это прынцыповая ягоная пазіцыя, і ён з этой пазіцыі не саступіць. Нават у самыя гарачыя дні жніўня 2020 года, калі на вуліцах стаялі сотні тысяч людзей, Лукашенко адмаўляўся уступаць у любыя перамовы. Тым больш сёння, калі ён адчувае сябе пераможцам, ні на якія перамовы з дэмакратычнымі сіламі ён не пойдзе. Таму няма ніякага сэнсу спрабаваць прапанаваць Лукашэнку прызнанне яго прэзідэнтам, бо за гэтае прызнанне ніякага адказу не будзе. Гаворка тут можа ісці пра некі дыялог, некія кантакты не з апазіцыяй, а з заходнімі краінамі. А ў заходніх краінаў свае прыярытэты. Галоўны прыярытэт – это вайна в Украіне. Галоўны прыярытэт – это спыненне Беларусію, падтрымкі Расіі ў гэтай вайне. Спыненне тых пагроз, якія сёння існуюць з беларускага боку адносна Украіны. Вось гэта галоўная праблема, якая сёння хвалюе Захад. Параўнанне з гэтай праблемай, з вайной ва Ўкраіне, праблема палітычных зняволеных Беларусі, скажам так, адыходзіць трохі назад. Сёлетняя канферэнцыя «Новая Беларусь» праходзіць у даволі неспрыяльных палітычных умовах, у якіх знаходзіцца беларуская дэмакратыя, беларуская апазіцыя, бо ранейшыя стратэгіі ці надзеі, якія існавалі у дэмакратычнай супольнасці, сёння бачна, што яны не працуюць. Была надзея на перамогу Украіны ў вайне супраць Расіі, яна пакуль не спраўджваецца. Была надзея на нейкі сілавы сцэнарый, які ў пэўным сэнсе звязвалі з палком Каліноўскага. Сёння відавочна, што гэтая стратэгія таксама не працуе і наўрад ці запрацуе. Была стратэгія на больш актыўную падтрымку з боку заходніх краін беларускай дэмакратыі, але мы бачым, што тут вакол Беларусі пачынае стварацца нешта такое падобнае на жалезную заслону, праблемы на мяжы, закрыццё межаў.
ці перакрыццё нейкіх памежных пераходаў, які стварае сур'ёзныя праблемы для мабільнасці грамадзян Беларусі, асабліва ў бок захаду. Вось. І таму ў гэтых умовах цяжкіх вось гэтая канферэнцыя фактычна яна ставіць задачу падтрымаць беларускі парадак дня ў сусветнай палітыцы, захаваць тую суб'ектнасць, якую атрымалі беларускія дэмакратычныя сілы на чале з Святланай Ціханаўскай, захаваць эту суб'ектнасць, не страціць яе, асабліва ў звязку з прэзідэнцкімі выбарамі будучымі і ўвогуле з шмат якімі працэсамі, якія адбываюцца. І, уласна кажучы, менавіта вось гэта галоўная задача, якая стаяла і стаіць перад канферэнцыяй. І, ў прынцыпе, вось гэтая фармалізацыя гэтай суб'ектнасці, прыняцце нейкіх дакументаў, якія фармалізавалі падносіны паміж рознымі структурамі апазіцыі, офісам Ціханаўскай, урадам, каардынацыйнай радай. В прынцыпе, гэтую функцыю, гэту задачу канферэнцыя вырашыла. І чакаць ад яе нейкіх больш важных рашэнняў стратэгічных, якія, скажам так, забяспечылі хуткую перамогу, не выпадае. Мы патрабуем правядзення свабодных выбараў, таму адназначна зрабіць так, каб гэтыя выбары не адбыліся. Што рабіць у дзень выбараў? Гэта патрабуе абмеркавання. Вялікая частка нашага актыву лічыць, што трэба іх байкатаваць, ігнараваць. Частка лічыць, што трэба актыўнае дзеянне на ўчастках. Многае будзе залежыць ад бяспекі людзей. Ці можам мы прапанаваць такое дзеянне, за якое людзей не пасадзяць. І трэці варыянт, які, верагодна, трэба рабіць, альтэрнатыўная кампанія. Ці звязаная з электаральным нейкім дзеяннем, ці з масавым дзеяннем, ці з выхадам і дзеяннямі ў дыяспарах за мяжой. Зараз это абмяркоўваецца. Што тычыцца стратэгіі на прэзідэнцкіх выбарах, пакуль яе няма, яна не прынята. І я думаю, што гэта лагічна, бо пакуль невядома, калі будуць прэзідэнцкія выбары, у якіх умовах, гэта фактычна яшчэ амаль што год наперадзе. Хто будзе ў іх удзельнічаць, у якім стане да выбараў прыйдзе сам Александр Лукашенко і ці пойдзе ён увогуле на гэтыя прэзідэнцкія выбары. Як усе ўпэўнены, што ён пойдзе, я таксама думаю, што ён пойдзе, але ёсць маленечкі шанец, што і не. І ў залежнасці ад гэтага будзе залежаць і стратэгія, і тактыка. Таму я лічу, што цалкам слушна, што на гэтай канферэнцыі прымаць некую такую жорсткую стратэгію, якую нельга будзе на хаду памяняць, калі сітуацыя будзе змяняцца. Думаю, што гэта правільна, што цяпер стратэгія некая на прэзідэнцкія выбары не прынята. Святлана Ціханаўская перамагла на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года і выконвае ролю нацыянальнай лідаркі да правядзення сумленных і свабодных выбараў у Беларусі альбо да ўласнага рашэння спыніць сваю дзейнасць у якасці нацыянальнай лідаркі. 3 вынікі канферэнцыі. Святлана Ціханаўская захавала сваю ролю як дэмакратычнай лідаркі Беларусі, і канферэнцыя гэтую роль падтрымала і можа і ўзмацніла. Другое, нарэшце фармалізаваны адносіны паміж рознымі структурамі дэмакратычнай супольнасці, офісам Святланы Ціханаўскай, аб'яднаным пераходным кабінетам, каардынацыйнай радай. Яны падпісалі пратакол, які фармулюе, скажем так, функцыі, якія выконвае кожны орган і якім чынам адбываецца ўзаемадзеянне. І трэцяя задача, трэцяе рашэнне важнае, гэта тое, што апазіцыя беларуская захавала сваю суб'ектнасць у адносінах з заходнімі палітычнымі урадавымі структурамі, і гэтае фармаванне інфраструктуры
фармавання некіх інстытутаў, якія б дапамаглі беларускай дэмакратыі супрацоўнічаць з заходнімі структурамі, заходнімі арганізацыямі, заходнімі ўрадамі. Фактычна канферэнцыя як бы фармалізавала і падтрымала і дала, ну, магчыма, яшчэ больш стымулаў для таго, каб выстройваць такія стратэгічныя інстытуты.